Быць шарыткай — гэта значыць шукаць Езуса у хворых і церпячых. Być szarytką to постоянно и на nowo odkrywać Jezusa objawionego Ewangelia, a który schowany u inszym człowieku, pokryłdzanym, samotnym, biednym, bezdopomożnym. Jezusa, jakiego nie магчыма убачыць вачыма, tylko głębinią serca. Такое serce, natchnione Bożej любовью, умеет идти, каб служить бедным. Быть сестрой милосердия – это каждый день учиться на молитве и Евхаристии любви Пана нашего Иисуса Христа и проявлять эту любовь людям, которым иду каждый день служить. Быць шарыткай — гэта чэрпаць сілы для служання убогім у сэрцы самога Бога. Для мяне быць шарыткай — гэта быць сведкам Божай любові і міласэрнасці і абвяшчаць Езуса Хрыста дзецям і дарослым. Для мяне быць шарыткай — гэта аддаць сябе Богу для служэння убогім. Любовь – это całkowite oddanie. Jezus w Ewangelii сказал, что учинили вы одному с tych самых меньших, вы мне это сделали. Быть шарыткой – это быть с Jezusem w постоянном звучании в особе убогих. Шуміліна. Санктуарыю Маці Божай Фацімскай, дзе мы стаім на каленях, молімся ружанец перад Езусам Эўхарыстычным, каб далей ісці да нашых паноў, убогіх.